Як знайсці працу ў польскай кампаніі з узроўнем мовы B1? Чаму рэкламная кампанія Караля Наўроцкага перамагла? Погляд эксперткі. Чаму Макс Корж меў рацыю, калі казаў, што беларусы і палякі падобныя? Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, і мяне завуць Тацяна Дзямчук. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі панцэрак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Усім прывітанне. Мяне завуць Тацяна Дзямчук, я вядучая падкасту «Праца-ваца» пра феномен кар'еры ў нашым жыцці. І сёння наш новы выпуск, супольны выпуск з падкастам «Зроблена ў Польшы». І ў мяне ў гасцях сёння цудоўная Маша, з якой мы будзем размаўляць. Не буду пакуль казаць пра што. Маша, прывітанне. Прывітанне. Раскажы, дзе ты зараз жывеш, працуеш? З 21-го года жыву ў Варшаве. Апошнія 2 гады я працую ў брэндынгавай агенцыі «Эдда». Гэта невялікая агенцыя 100% польская, окей, за мінусам мяне беларускі яшчэ адной украінкі, на там літаральна 25 чалавек. Мы працуем з даволі вялікімі кліентамі па ўсёй Еўропе, і я працую аккаунт-менеджерам. То бок ты вядзеш кліентаў палякаў? Не толькі. Не толькі в Польшчы? Так. Так, я працую з польскімі кліентамі, гэта лагічна, але ў большай степені я працую з еўрапейскімі кліентамі, гэта амаль усе краіны Еўропы, гэта UK, Партугалія, Іспанія, Бельгія, Галандыя. Я думаю, што хопіць. Колькі тебе моваў штодзённа ў тваёй галаве? 4. Беларуская? Так, беларуская, польская, ангельская і расійская. Зараз уже думаю, што мне трэба пачаць вучыць яшчэ галандскую, тому што у меня столькі галандскіх кліентаў, і яны такія часамі высылаюць мне мейлы па-галандску, забываюць, што я не размаўляю па-галандску. Такая, окей, ну да, это такая, 4 малавата было, да? Трэба 5. 21 год, то бок ты 4 гады ў Польшчы, і зараз апошнія 2 гады ты працуеш абсалютна ў польскамоўным асяроддзі. Так. Як? Слухай, ну, у мяне жыццё неяк так складваецца, што я працую спачатку ў НДА, потым я такая, не, пайду ў бізнес. Іду ў бізнес, потым вяртаюсь зноwu ў НДА, і зноwu потым вяртаюся ў бізнес. Такія ў тебе аб'юзіўныя адносіны. У мяне такія аб'юзіўныя адносіны. Тому што не, у меня просто ёсць 2 кахання, вось я люблю НДАшкі, люблю розныя сацыяльныя праекты, і таксама мне вельмі падабаецца працаваць у бізнес-структурах, у рэкламных агенцыях, таму як бы у меня вось зараз такі этап, калі я працую у бізнесе, я не магу сказаць, што гэта карпарацыя, таму што гэта такая вельмі сямейная агенцыя, невялікая, з вельмі клёвымі людзьмі, і мне падаецца, што я таксама такім чынам развіваюся прафесійна. Атрымліваецца, па прыезду ты працавала ў НДА? Так, я там амаль таксама 2 гады працавала ў НДА, ну і потым як бы ўжо вырашыла, што нешта трэба змяняць, таму што мне было адчуванне, што я на 100% у бабле беларускам знаходжуся, і мне было неяк так неёмка, што польская мова увогуле нікуды не ідзе, таму што няма патрэбы так сапраўды. Хаця, напрыклад, у мяне ёсць муж паляк, які як бы неяк мне так падпіхіваў. Не, он у мяне размаўляе па-расейску, па-беларуску. То бок, як бы не было ўвогуле патрэбы так сапраўды вучыць гэтую польскую мову, калі выключыць яго сям'ю, з якой трэба было размаўляць. Але там некай ламанай А2, Б1 было плюс-мінус дастаткова. Ты сказала, твой муж размаўляе па-беларуску? Так. Мы жили в Беларусі разам, так, і ён падвучваў. Ну, і, канешне, ён не размаўляе неяк так плынна і добра, але ён усё разумее. Мне падаецца, я толькі адзін раз у жыцці сустракала паляка, які размаўляў па-беларуску, і для мяне это было такое дзіва дзіўнае. Я просто, это было, не помню, во Вроцлаве, можа, да, во Вроцлаве. Я такая, что ты сказала? То бок я помню, наколькі я з такім захапленнем, мне было так прыемна, і таму я, ну, зараз мне падаецца, это другі выпадак, калі я чую, што... Заві на падкаст. Добра, а ці можаш так трошкі, ты зараз працуеш у
брэндингавым агенце брэндингавай. Гэта твая, ну, ўвогуле спецыяльная сфера, ці ты як неяк перавучвалася, ці ты ў Беларусі гэтым займалася? Не, я увогуле як бы і моя праца у НДА, і моя праца ва ўсіх агенцах, у якіх я працавала, яна заўсёды была звязана з камунікацыяй, з менеджментам, то бок у тым сэнсе я не змяняла спецыялізацыі, і таму калі я прыйшла ў брэндингавую агенцыю, гэта для мяне было новае ў тым сэнсе, што спецыфіка агенцыі была іншая, таму што раней я працавала ў дыджитал. А тут гэта брэндинг, гэта упакоўкі, агенцыя таксама робіць рознага кшталту друкаваныя рэчы. І таму гэта для мяне было зусім новае, як бы што гэта ўвогуле смык, не цмык, нейкія там рэчы такія, як увогуле адбываецца так, што ты робіш там... Смык? Гэта 4 колеры, якімі друкуюць усе друкаркі. Все, зразумела. Окей. Як бы гэта пра вось гэта. Я раней гэтага не бачыла, раней такая, ой, клас, і гэта проста бездонныя веды, бездонныя абсалютна, таму з гэтым я яшчэ вучуся. Але паміма гэтага, як бы, менеджмент, ён так сапраўды і ў Афрыцы менеджмент. На якім узроўні была твоя польская мова, калі ты такая выходжу на рынок працы? B1 упэўнены. Такі. Ну, то бок на какие-то там, я не ведаю, філасофскія тэмы не паговорыш? Так, на філасофскія тэмы не, але калі так неяк апісаць, я б сказала, што я магла без праблемаў на бытавым узроўні размаўляць з палякамі. Я разумела на 80%, напрыклад, навіны, якія я магла паглядзець. Калі там быў нейкі рэпартаж пра законы, пра тое, што там пракуратура сказала, гэта ўсё, гэта я была патрачана. Не, я думала, гэта ўжо не моя любимая тэма. Не, як бы неяк там выбраць сукенку ў краме, гэта окей, але не больш таго. Я магла там распавесці пра тое, хто я, адкуль я, як прайсці ў бібліятэку, але не больш таго. Таму, калі я выйшла на польскі рынок, я больш цэлілася на кампаніі, якія шукалі асобу ангельскамоўную. Таму што ангельскі ў мяне ок, таму як бы я неяк так мэтанакіравана ўжо шукала нешта такое, ну і знайшла. Як ты шукала гэтую працу? Што было, ну, што табе дапамагала? Мне падаецца, мне пашанцавала, шчыра кажучы, таму што я... Давай вот не будзем. Я абсалютна олдскульна така падышла, таму што я зрабіла сябе CV на польскай мове і на ангельскай мове. Аформила яго, каб там все прыкожа выглядала, што я там класная. А ты адразу вырашыла, што это будзе, ну, там, бренд, ці это была какая-то больш агульная гісторыя? Не, гэта была агульная гісторыя. Я разумела, што я пайду ў рэкламную агенцыю, я бы хацела пайти ў рэкламную агенцыю. Якога тыпу будзе гэта рэкламная агенцыя, гэта як бы было для мяне ўжо менш важна. У мяне было сваё НДА, таму як бы я разумею, як увогуле арганізоўваць працэс. Як бы гэтыя скілы я перапісала на бізнес-мову, так, каб... Ну, так кажаш, пашанцавала. То бок першае, ты... Асоба зразумела, што я там хачу ўвогуле сказаць і данесці. Ты зрабіла з мовы НДА на мову бізнеса, па сутнасці, рэлевантнай мовай. Так, абсалютна. І потым я пашукала розныя старонкі ў інтэрнэце там а-ля Тутбай, Jobs Тутбай і гэтак далей. Гэта і, як ты ўжо сказала, так, Працуй.пл, там і на OLX ёсць там нейкі Digital Rockets, вось гэта акурат такая старонка. А ці былі ў цябе нейкія знаёмыя, якія ўжо працавалі в польскіх медыа, рэкламе? Не. Ну, то бок некага нетворкінгу на той момант? Не, зеро. Абсалютна зеро. Все мои беларусы і там палякі, які былі, яны альбо працуюць у іншых сферах увогуле, альбо, ну, гэта беларусы, якія працуюць з беларусамі, таму як бы я абсалютна з нуля. Так. Я прасылала просто, не ведаю, 200, можа, отклікаў у мяне было. Не отклікаў, у сэнсе запытань. Ну і по-рознаму было. Былі сітуацыі, калі мне, напрыклад, дасылалі тэставыя, там много хто прасіў, каб я там запоўніла некую форму, зрабіла там, прыйшла на суразмоўе, там, якое было вельмі такое тэхнічнае. Ну і потым вось мне патэлефанавала Эдда, запрасіла мяне на размову, я прыехала, мы паразмаўлялі, яны такія, окей, мы падумаем.
і пішлі. І як тобі вот эта розмова далася? Нормально. Ну, якби я Нормально. нормально, ні, все ок. Ні, якби Просто гэта я чому размова з запитую, палякамі. тому що я часто чую, що а як это я со своим B1 пойду на інтерв'ю? Ідеш. А як это молча, да, встаєш і йдеш? Так, ідеш, розмовляєш. Тому якби ёсць мета. Мгм. Ви тлумачыць, що ти хочеш сказати. Ти робиш то, як хочеш. Мгм. Галоўнае, каб асоба, з якой ти розмовляєш, тобі зрозумела. Будуть у тебе помилки, неважно. Галоўнае, каб асоба тебе зрозумела. Асоба мяне зразумела. І паслухалі там, якой у мяне досвед з ангельскай мовай, што мяне вельмі здзівіла. Яны не захацелі пратэставаць мою ангельскую. Може, там ніхто не ведаў просто. Не. Там людзі... бывае. Так. Але я ім там сказала, што я была у Штатах, і я была ў Штатах сапраўды, і яны такія, ну окей, нормально. С мовами это такая история, что типа самое, вот як для меня, что я не могу показать свой розум вот по-польску, что я вот могу и так. Короче, не дали тебе магчымасці. Не далі мне магчымасці, але я памятаю, што мой шэф, ён такі, не, ну, я разумею, што яна кажуць. Нормально. Они паміж собой тогда? Не, сидел мой шеф і моя кіраўніца сённяшняя, і яны удвая са мной размаўлялі. Ну, я ім все вытлумачыла шчыра, абсолютно сказала, што вось у меня вось такі у меня польскі, вось такі у меня ангельскі, вось такое дасвядчэнне. Яны там запыталі яшчэ там 100-500 розных пытанняў мне задалі пра тое, хто я, адкуль у мяне досвед і што я там рабіла і так далей. Але што файна для мяне, як і для іх, таксама было важна атмасфера ў камандзе. І для мяне гэта да сёння гэта амаль самая важная штука на рабоце, на якой я знаходжуся. Таму што можна рабіць класныя праекты, але калі у цябе калегі, з якім у цябе не атрымоўваецца наладзіць файныя стасункі, чалавечыя, нічога не адбудзецца нармальна. У маёй працы, з кліентамі, калі ў цябе ёсць вельмі такія дызайнеры, якія вельмі творчыя асобы, там трэба, каб все было роўна, гладка. Праз колькі табе пазванілі, прапанавалі працу? Пару тыдняў мінула. Яны ўзялі так сапраўды іншага чалавека. Но і потым мне сказалі, што яны ўзялі іншага чалавека, таму што па якіх-нейкіх такіх дзіўных абставінах там чалавеку было бліжэй ездзіць. Типа нешта такое, і там гэта быў паляк. Але ён там неяк зусім не пратрымаўся, і ён такі, окей, давайте Марыю. Ну і вось прыйшла Марыя і пакутавала 3 месяцы вельмі моцна. Што з табой было? Мне было вельмі цяжка. Мне было вельмі цяжка, таму што мне трэба было вельмі хутка вывучыць ангельскі, таму што не ангельскі, польскі, таму што ніхто не размаўляў там са мной па-ангельскі, усе размаўлялі па-польску. Увесь твой калектыў это былі польскамоўныя? Палякі. Так, гэта палякі, і не ва ўсіх палякаў, нават у мяне ў працы ангельская окей, і там у некаторых вельмі і нізкі ўзровень. Таму мне было цяжка, па-першае, таму што мне трэба было вельмі шмат высілкаў, каб сказаць, што я хачу па-польску. Другая гісторыя гэта тое, што мне трэба было перакладаць з ангельскай на польскую і наадварот. Это уже ТЗ? Ну, вот эти какие-то с клиентами? Нет, это коли уже так. Потому что у меня есть польские клиенты, у меня есть ангельские клиенты. Я маю на увазі ТЗ их каких-то заданий, картин. Ну так, альбо там на початку там ясно, что шмат, у тебя есть особа, яка з тобой працуе. В принципе, в офисе поїсти. Ну, і, в принципі, в офісі просто кави попість, і ти така кава, храбата. І все. Мне на початку було, конечно, вельмі тяжко, тому що мозг перакладаў праз расейскую, а гэта час. Ну так. І напруження вельмі багато. У меня вельмі часто так, я потом, мозг боліць, вот адчуванне, што... І ты кажаш, што 3 месяцы гэта доўжылася? Ну, прыкладна так. Цяжка мне сказаць, калі канкрэтна я адчула, што вось зараз ужо норм. Не было такого, што зараз ужо норм, таму што з аднаго боку, окей, мова, окей, я там могу сказать, что там праз 3-4 месяца я уже адчувала себе спокойно на ўзроўні камунікацыі з калегамі. Іншая справа, што калі
ты прыходзіш на новую работу, у тебя там на пачатку вельмі простыя праекты, а потым як бы ўзровень складанасці гэтых праектаў ён падвышаецца. Таму як бы у тебе больш працы, яна больш складаная, тебе там больш трэба гэта все тлумачыць. Таму як бы я не адчула, што у мяне там праз 4 месяцы рэзка стала просто клас, лёгка і спакойна. Не, мы просто нейкія іншыя цяжкія там сітуацыі пачалі з'яўляцца, якія ўжо былі звязаны непасрэдна як бы з там нейкімі праектамі, над якімі працую. Што табе дапамагло ўвогуле неяк так інтэнсіўна падцягнуць гэты ўзровень, акрамя таго, што кожны дзень ты чула і спрабавала размаўляць, ці нешта ты рабіла спецыяльна для таго, каб неяк так не ведаю, мне чамусь праз напружанне, да, чтобы каб знізіць гэтае напружанне і размаўляць больш вольна. Я выключыла ўсе іншыя мовы. Я ведала, што для мяне асабіста класна і хутка вучыцца новая мова, калі я ў асяроддзі на 100%. Таму там я пачала чытаць па-польску, я слухала падкасты, дома перайсці на польску было як бы плюс-мінус проста. Таму і муж такі не, мужу нормально. Мужу таксама трэба падтрымліваць узровень сваёй расійскай і беларускай, таму як бы ўсё адно, сапраўды я думаю, што гэта нават праблема. Таму што калі у цябе калі ты і там твоя блізкая асоба, вы размаўляеце на тых самых мовах, вечарам, калі ты прыходзіш пасля вельмі цяжкага дня, ты размаўляеш на руска-польска-беларускай, і гэта окей. І гэта окей, таму што асоба цябе разумее, але гэта не окей, калі ты вучыш новую мову. Асабліва, калі ў цябе ўжо не той ўзровень польскай мовы, калі мы параўноўваем з беларускай, што цябе трэба проста вытлумачыць, што ты хочаш сказаць, а калі ў цябе ўжо ёсць нейкая мэта размаўляць правільна, і канчаткі там розныя, каб былі правільныя, акцэнт, каб у цябе быў правільны. Не, гэта ўсё ляціць тартарары, таму ў гэтым сэнсе мне гэта нават часамі перашкаджала. Но і ўсё адно я пастаралася на нейкі час знізіць усе свае рускамоўныя і беларускамоўныя контакты. Там, я не ведаю, навіны, не ведаю, там, да, падкасты, відэа, всё глядзела па-польску. Всё па-польску, так. Як цябе прымалі? Вот, то, што ты беларуска, все палякі... Вельмі добра. Вельмі добра, і я сустрэла там вельмі розных палякаў. То бок, калі там раней мы былі ў нейкім бабле вось майго мужа і яго польскіх знаёмых, якія плюс-мінус у іх усіх аднолькавыя погляды, яны ўсе там плюс-мінус за той самае, а тут я прыйшла зусім у іншае атачэнне, дзе былі зусім розныя палякі з рознымі сацыяльнымі поглядамі, палітычнымі поглядамі, увогуле з рознымі... І прямо палітычнымі рознымі, да? Ой, так, там... Просто дебаты вельмі розны, так, дебаты, там все ёсць, бо польская палітыка там вельмі актыўна абмяркоўваецца. І беларуская таксама, калі там замыкалі межы, то прыскакаў дызайнер такі просто адчыняе дзверы, кажа: замыкаюць межу. Я кажу: я ведаю. Як толькі сказалі. Кажу: я ўжо ведаю. Я беларуска, я ведаю такі рэчы. То бок яны цікавіліся і беларускай какой-то палітыкай, да? Таму што мне перыядычна падаецца, што хтосьці, вот у маім, такі то, што бачу, хтосьці как бы ведае штосьці, а хтось такой, да, а што? Яны, я не магу сказаць, што яны цікавяцца беларускай палітыкай, і яны ведаюць, хто я, яны ведаюць плюс-мінус збольшага аб тым, адкуль я прыйшла, дзе я працавала, якая моя сітуацыя. Пра такое яны ведаюць, але, напрыклад, яны гэтым не настолькі цікавяцца, як яны цікавяцца іншымі рэчамі. Таму як бы гэта ўсё адно, гэта не тое, што здарылася нейкая падзея ў Беларусі вельмі моцная, такая, што ты просто там амаль плачаш, і ты не можаш прыйсці да палякаў і пра гэта сказаць. Як бы можаш, просто што ты разумееш, у цябе не будзе такога откліку, як была б у беларусаў, і тебе трэба шмат чаго тлумачыць. Як ты без гэтым? Слухай, нормально. Я разумею, што гэта не іх вайна, гэта не іх праблема. Беларусь гэта тоже праблема, гэта як бы справа беларусаў. Беларусь гэта справа беларусаў, таму як бы гэта мы павінны пра гэта дбаць, і мы павінны пра гэта думаць. Яны думаюць пра Польшу, у іх сваіх праблем хапае. Яны вельмі па-людску, яны вельмі чулыя ў гэтым сэнсе, але я разумею, што
Ну не беларусы яны. Ведаеш, у меня такое было пытанне, але я разумею, што ну как бы маркетинг камунікацыі это вельмі такая абшырная сфера, але мне вельмі хочется знаешь некае параўнанне. Ну тыпу як тут вот Давай. як тут вось гэта, а Давай. як там не тут. Ну калі гэта можна параўноўваць. Можна і трэба, я нават лічу, таму што я б сказала, што палякі вельмі падобныя ў гэтым сэнсе да беларусаў. Таму што я не бачу розніцы паміж польскімі кліентамі і беларускімі кліентамі. У якіх аспектах? Напрыклад, патэлефанаваць табе праз WhatsApp а 16, калі ў цябе працоўны дзень да 5 і папрасіць вельмі слёзна што-небудзь зрабіць, таму што вельмі тэрміны там ужо гараць, калі ласачка. Да ладно, а мне падаецца, што тут как-то... Не, тут мне прынамсі ніхто так не адпавядае. Не, палякі абсалютна так робяць, і гэта для іх не тое, каб гэта окей, але яны чуюць, што могуць. Okay. Калі мы размаўляем пра Великабрытанію, пра Бельгію, пра Галандыю, не, там так не робяць. Okay. Там тебе будуць прыходзіць з просьбай зрабіць, не ведаю, самую простую рэч, якая робіцца проста ў 5 секунд, і такія, ну, у нас ёсць 2 тыдні, у вас вы здолееце за 2 тыдні гэта зрабіць, і ты просто такая, я пагляджу на свой календар. Атрымліваецца, вось гэта, я не ведаю, как это абазваць. Work-life balance гэта я называю. Ну, давай, да, што падобна, в прынцыпе. Да? Што яшчэ? Па якіх аспектах ты адчуваеш, што падобнае? Перапрацоўваюць таксама. Да ладно? Абсалютна. Хаця імкнуцца гэтага не рабіць, але вось гэтая гісторыя пра то, што трэба, каб праца была зробленая, яна таксама ёсць. Я не ведаю да канца, ці можна сказаць, што яны такія ж трудоголікі, як беларусы. Мяркую, што не. Усё ж такі. Але я бачу менавіта па працы ў рэкламных агенцыях, дзе ў цябе дэ-факта да цябе прыходзіць кліент, ёсць аккаунт-менеджер, які апекуе гэтага кліента, ён потым ідзе да дызайнераў, працуе з дызайнерамі, там працуе з крэатарамі, з іншымі людзьмі, якія ў ціме ў сябе працуюць, і потым вяртаецца да кліента і абмяркоўвае ўжо гэта з кліентам, прадае там гэта потым фіналіць усё гэта, і гэта ёсць праца аккаунт-менеджера дэ-факта. Гэта такая самая праца, як была ў Беларусі, просто што ў цябе у Беларусі я працавала ў дыджыталі, тут у мяне брэндинг, упакоўкі і гэтак далей. Усё адно плюс-мінус гэта адно і тое. І я бачу, што у палякаў усё адно ёсць вось гэтае такое, не, ну нам трэба зрабіць. Нам трэба сёння гэта зрабіць, таму што нас папрасілі. Можа, у Беларусі менш буйных кліентаў, можа, там цяжэй неяк гэтыя грошы даюцца. Але ў Польшы таксама не ёсць проста з гэтым. Таксама у цябе ёсць там, не ведаю, 2, 3, 4 вялікіх буйных кліента. Окей, можа, там у гэтых буйных кліентаў, як у нас ёсць две карпорацыі вялікія, з якімі мы працуем, і там пад гэтымі карпорацыямі там дзесяткі проста брэндаў. Яны да цябе прыходзяць розныя, там з імі працуеш, з гэтымі рознымі маркамі. It's окей. Але нічога не перашкаджае гэтай вялікай карпорацыі перастаць да цябе прыходзіць. І тады, окей, тебе нужно ісці, там, шукаць чагосьці іншага. Яны таксама трымаюцца за этих кліентаў. Яны таксама трымаюцца за гэтых кліентаў, так, але ўсё адно стараюцца неяк там выбудоўваць усё ж такі гэтыя адносіны такім чынам, што ёсць усё ж такі працоўны дзень, і мы працуем там ад 9 да... Імкнуцца да work-life balance. Імкнуцца. Нехта імкнецца лепш, нехта горш, але імкнуцца. Ці ёсць яшчэ падабенства такое, што ты такая, о, так мы такія ж. Я не заўважаю розніцы апроч мовы. Таму для мяне гэта ўсё проста айдэнтыкал. Цікава. Я прям так трошкі здзіўлена нават, таму што вельмі часта фокусуюцца на тым, што нас адрознівае. А ты кажаш пра тое, што па сутнасці толькі мова. Як казаў Макс Корж. Сапраўды. Я таксама думала, што будзе цяжэй, таму што
мне заўсёды казалось, што палякі нейкія іншыя, што Ну, палякі неяк інакш будуць падыходзіць да беларусаў. Я таксама думала, што мяне будуць неяк так прымаць па-іншаму, што будуць звяртаць увагу на то, што я беларуска, альбо што я не полька. Адзіная, напэўна, гісторыя, якую можна зараз прывесці, у прыклад ёсць у мяне такая калега, і яна ўжо кабета сталага ўзросту. Яна ўжо такая прадпенсіённага ўзросту. І яна вельмі такая рэлігійная, вельмі традыцыйная, і я бачу, калі вось там яна размаўляе з бухгалтэрыяй, размаўляла калісьці, там пара месяцаў як прыйшла, і калі яна даведалася, што ў мяне польскі муж, яна такая размаўляе, кажа: не, ну яна ж свая, яна наша, у нее польскі муж. І такая: А до этого... А до гэтага я не была свая. Як бы толькі мой польскі муж мне дае нейкі вось такі плюс дадатковы, які можна там кудысьці запісаць. Гэта, напэўна, адзін такі прыпадак, калі я адчула, што, слухайце, ну гэта не окей так казаць і так рабіць, але я гэта все спісваю на тое, што яна просто... Кабета доживого года. Так, кабета доживого веку, якби, і хобіць на гэта называецца. Але па-за гэтым я не бачу розніцы, сапраўды. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі панцэрык смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Зараз да цябе як да спецыялісткі ў сваёй сферы, я б да камунікацыі, піар, да маркетинг. Ці сачыла ты за выбарамі ў Польшчы? Як адбывалася? Што можаш сказаць? Вось як з твайго менавіта прафесійнага пункту гледжання, як тут адбывалася вся гэтая камунікацыя? Постараюсь без мата. Не, я просто лічу, па-першае, кампанія Навроцкіго была вельмі месендж-арыентаваная. Яны зрабілі ўсё вельмі па кніжкі проста. Яны пайшлі, замовілі сацыяльны рэсёрч, ім сацыёлагі паглядзелі, якія меседжы працуюць, якія не працуюць, што людзям падабаецца, што людзям не падабаецца. І базуючыся на гэтым, яны выбудавалі сваю камунікацыю, якой стралялі. І гэта спрацавала. Што зрабіла платформа? Не зрабіла так, як... Не па кніжках. Не. Яны не хадзілі рабіць нейкія там даследаванні сацыялагічныя. Я чула, недзе там чытала, што яны ўвогуле, што ім прыносілі нейкія дадзеныя наконт таго, як яны павінны казаць і што яны павінны казаць, але нейкая там верхушка сказала, што не, типа, мы самі ведаем, як гэта трэба, і зрабілі інакш. Таму кампанія была вельмі разболтаная, і яна не даносіла канкрэтных меседжаў. І ўсё, што яны казалі, де-факта было контр то, што сказаў Навроцкі, то бок атакі нейкія былі, спробы, былі там нейкія выцекі інфармацыі пра гэтыя кватэры Навроцкага, пра гэтыя яго сувязі з крымінальным светам, але яны не спрацавалі, таму што гэта проста на ўзроўні плётак. Окей, яны гэта нават даказалі, але калі ў цябе з аднаго боку плёткі, а з другога боку тебе кажуць, што Германія рэпарацыі заплаціць, ну так. Так, вяртаючыся да твайго шляху тут, ці калі хочаш падзяліцца, якія планы? Слухай, я тут зараз віно пачала вывучаць польскае. Окей. Зараз это калейная гадзіна, і што как-то? Не, класна, просто ў Польшчы вельмі клёва апошнія 15 год развіваецца вінны бізнес, і у Польшчы 600 вінадзелен ўжо ёсць, і палякі вельмі клёвых результатаў дасягаюць у гэтай сферы, і польскае віно вельмі смачнае, мне падабаецца, і мне падабаецца, што ён робіць эксперыменты, што яны не прывязаны да такіх традыцый, якія там дзяды яшчэ рабілі гэтае віно.
Вось таму мяне гэта вельмі цікавіць. Мне вельмі шкада, што у Беларусі так шмат законаў і людзі часта не могуць рабіць тое, што ім падабаецца. Я бачу, што ў Польшы ў гэтым сэнсе прасцей. У іх больш развязаныя рукі, і яны свабодныя выбіраць тое, што ім падабаецца, яны могуць спрабаваць, і яны не так баяцца пачынаць свой бізнес. Нават такі рызыкоўны, як прадукцыя віна, таму што гэта шмат гадоў, гэта не то, што покупаеш там клочок зямлі, і потым з гэтага клочка зямлі ты робіш віно, гэта мінімум там 5-7 лет, пакуль ты выйдзеш увогуле першы раз з сваімі бутэлькамі на рынок. Праз некалькі год, магчыма, мы цябе дзесьці пабачым сомелье? Не, я думаю, што там сваё маленькае такое адкрою. Сваю вінадзельню? Не, можа, вінадзельню не, гэта шмат рызыкоўна, але я думаю, што я б хацела неяк так з віном таксама звязваць сваё жыццё. Якія парады 2-3 магла б даць людзям, якія зараз на шляху інтэграцыі ў польскую дзяржаву, польскае грамадства? Не марнаваць часу на нейкія страхі, на нейкія думкі про тое, што можа не атрымаецца. Не даведаешся. Трэба ісці рабіць. Я таксама, я зараз тут сижу такая класная на падкасце і раю людзям нешта. Сама не заўсёды так раблю і сама себе паўтараю часта, што трэба проста ўстаць і зрабіць. Але я думаю, што трэба вось гэты у маім прыпадку гэта такое ўнутраны нейкі такі голас, я тебе кажу, ну не, ты яшчэ не можаш, ты яшчэ там, ну што ты будзеш распавядаць? Так можна дамовіцца са сваім голасам. Пайшлі паспрабуем. Так, паспрабаваць пайсці, паразмаўляць. Можа, не атрымаецца. І, напэўна, не атрымаецца з першага разу. Можа, і з 5-га раза не атрымаецца. Але ўсё адно трэба неяк... Мы зараз тут у Польшчы. Беларусы ёсць, яны заўсёды тут будуць. На шчасце шмат хто пераехаў, і гэта не тое, што ты адзіны ў гэтай краіне. Свае ёсць, і калі ў цябе вось будзе гэтае пачуццё, што не хапае сваіх, ёсць месцы, куды можна пайсці і гэтых сваіх там знайсці. Але ўсё адно трэба проста звыкнуцца хіба з той думкай, што гэта твой новы дом. А гэта твой новы дом? Мешча. Не ведаю, я літаральна, мне падаецца, на днях там чытала ці там глядзела нейкі артыкул, і там асоба нейкая сказала, што таксама беларус, які пераехаў вельмі даўно, казаў пра тое, што некаторыя чуюць, што гэта твой дом праз пару месяцаў, некаторыя праз 5 год, а некаторыя ніколі. Я не ведаю. Для мяне пакуль вось, 4 гады з паловай, пакуль што яшчэ не. Ну, паглядзім. Але я думаю, што я ўжо блізка. Я ведаю, што я ўжо нашмат бліжэй зараз, чым я была... Падворку. Так, я ўжо такая, окей, гэта дача. Ці важна табе штосьці яшчэ сказаць на гэтую тэму твайго шляху менавіта тут? Ці спарад, не ведаю, штосьці, што хацелася б тут заставіць яшчэ? Я думаю, што ўсім вельмі складана. Я думаю, што цяжка, калі цябе вырываюць з твайго дома і перасаджваюць у іншае. Я думаю, што калі я себе там 15 год таму выабражала, што я там кудысьці з'еду з Беларусі і буду там недзе жыць, я не зразумела, што гэта значыць. Але я думаю, што гэтыя змены, якія з намі атрымаліся, адбыліся, гэта самая стабільная штука, якая магла з намі здарыцца. Таму што стабільнасць у зменах. Все заўсёды змяняецца. І гэта думка, мне падаецца, можа ўратаваць у той моманты, калі ты думаеш, што все ідзе не так проста, все ідзе не так, але яно неяк ідзе. Ці распавядаеш ты свой досвед мужу, палякам іншым, сваім калегам, свой досвед эміграцыі, як яны на яго рэагуюць? Так, распавядаю, і яны у вялікім стопню бачаць гэта, таму што яны бачаць, калі я выходжу ў жонт, і потым вяртаюся і кажу, мне тут не далі паперку. А потым, што яны бачаць усе гэтыя працэдуры, якія праходжу, ім не трэба мяне пытацца, яны ведаюць пра ўвесь трэш там з беларускімі пашпартамі, што трэба зрабіць, каб атрымаць дакументы, легалізацыю, яны ўсё гэта бачаць.
і яны вельмі адэкватна падыходзяць да гэтага, яны нават там выбачаюцца, кажуць, блин, прабачце, што гэта так складана у гэтай Польшы, да у нас в агуле панства з тэктуры, прабачце, што гэта все так ёсць, але як бы прынамсі ніколі яшчэ такога не было, каб мяне не адпусцілі з работы, бо мне там трэба кудысьці там пайці ў жонт. Такога ніколі не было. Заўсёды, канешне, ідзі, колькі там тебе трэба, там зałatwiaj свае справы. Прzepraszam za urząd. Przepraszam za urząd. Бо яны не ведаюць, яны як бы не ведаюць, як гэта для мігранта быць мігрантам у Польшчы, таму што яны не сутыкаюцца з такога тыпу структурамі. Яны там сутыкаюцца з сваімі меснымі жэсамі і гэтак далей. А калі там мы размаўляем пра аддзел грамадзянства міграцыі, на Маршалковскай, так, то ўжо не. У цябе муж паляк. Ты казаў, што вы жылі на Беларусі? Мы жылі ў Беларусі. А менавіта з ім у адносінах, блізкіх адносінах, ці адчуваеш ты некую такую культуральную розніцу? Не вельмі. Таму што ўсё адно бачны нейкія цікавыя гісторыі, напрыклад. Таму што ўсё ж такі там мае бацькі жылі пры СССР, а яго бацькі жылі пры ПРЛ. А, уже так. Так. Савок лайт-версій. Яны ўсё адно маглі там недзе ездзіць, то бок у іх там ёсць гісторыя пра то, як яны там падарожнічалі па Еўропе у там 80-х. Я такая сижу, думаю, тым часам мае бацькі, ціба. Едзем у Жабінку. Ці ў Рагачоў. Вось, такое, конечно, ёсць. Я бачу, што у нас у Беларусі інакш, канешне, распавядаюць пра гісторыю. Польскі погляд на беларускую гісторыю іншы, чым... Якая адна рэч, которая прям тебе здзівіла? Міцкевіч наш. А, ну вот. І гэта ўжо мем сапраўды у нас, таму што я стаю на сваім і кажу, што Міцкевіч наш, і яны такі... Так і пераможам. Конечно. Ну, так, ёсць такое. Канешне, калі мы там пачынаем размаўляць пра гісторыю Беларусі, альбо там пра вось гэтыя землі, якія былі то ў Беларусі, то не ў Беларусі, то там, канешне, пачынаецца весялуха. А калі я яшчэ ўключаю беларускую нацыяналістку і кажу, што Вільня наша, то там проста увогуле бінго. У мяне прям я зараз так сижу, думаю, господи, колькі канфліктаў можа быць у гэтай пары. Просто на кон гісторыі. Можа, але ў нас няма. Мы да гэтага спакойна падыходзім, разумеем, што гэта ўжо гісторыя і што у кожнай краіне свой погляд. Канешне, ёсць аспект маёй асабістай сям'і і яго асабістай сям'і. Можа, проста неяк так сышлося, што неяк сем'і окей. Таму што таксама часам так здараецца, што менталка ў адной сям'і і менталка ў другой сям'і неяк не сябруюць. Не абавязкова быць нават у розных дзяржавах. Абсолютно не абавязкова, так. Добра. У нас нармал. Дзякуй. Дзякуй тебе таксама.